Кіберпартызаны – гэта самая паспяховая, знакамітая актывісцкая група. Яны ўжо ўвайшлі ў гісторыю. Шмат хто насамрэч гэта разумее. Калі я выязджаю на канферэнцыі, які звязаны хутчэй з кібербяспекай ці там з актывізмам, шмат экспертаў, журналістаў, усе ведаюць, хто такі кіберпартызаны. Мяне клічуць Ульяна Шамятавец, і я афіцыйная прадстаўніца беларускі кіберпартызан. Усе мои знаёмыя ведаюць, хто такія кіберпартызаны, што такое Беларусь, нават да таго, як я стала прадстаўніцай. Як добрыя прыклады, калі мяне запытваюць, чым знакамітыя кіберпартызаны, што такога яны зрабілі. Самы такі просты прыклад, які я даю, гэта тое, што кіберпартызаны выпампавалі і маюць у сябе у пашпартную базу абсалютна ўсіх граждан Беларусі. Ну і, канешне, гэта атака на чыгунку, на тое, як пасля пачатку паўнамаштабнай вайны кіберпартызанам удалося прыпыніць хаця б на некаторы час рух ваенных паяздоў з расійскага боку, і зразумела, што для нас мы лічым гэта самая важная ўвогуле атака. У мінулым годзе кіберпартызаны аб'ядналіся з палком Кастуся Каліноўскага. Мы лічым, што гэтае аб'яднанне было ў прынцыпе лагічнае. Мы супрацоўнічалі і да гэтага моманту. Напрыклад, кіберпартызаны верыфікуюць абсалютна ўсіх, хто хоча пайсці ў полк. Ну і ввогуле гэта гуртаванне людзей беларусаў, якія паказваюць сапраўдныя вынікі. Ну і зразумела, што у нас ёсць стратэгія агульная. Мы разумеем адзін аднаго, і на кірунку гэтай стратэгіі мы працуем. І гэтыя людзі, які зараз там знаходзяцца і ў палку, і ў кіберах, могуць прэтэндаваць на нейкія пазіцыі ў сілавых структурах у будучыні, таму што маюць досвед, разуменне і працуюць на тое, каб дыктатура не была ў Беларусі і каб увогуле гэты рэжым ніколі не мог з'явіцца. Зразумела, што далучэнне да кіберпартызанаў уплывала на маё жыццё. Шмат з якімі сябрамі я проста не магу кантактаваць больш, таму што гэта проста небяспечна з ім. Мяне адзначылі асобна як тэрарыстку, ну і кіберпартызанаў увогуле. Гэта вялікая памылка нас, беларусаў, калі мы вырашылі не займацца палітыкай, не ўдзельнічаць, таму што калі ты гэтага не робіш, палітыка займаецца табою. То бок я там прызываю і вельмі спадзяюся, што шмат сумленных людзей будзе ў гэтым усім удзельнічаць. Ну і вось таксама спадзяюся, што і ў мяне атрымаецца. Я трапіла ў Нью-Йорк амаль што 7 гадоў таму. Поступила на магістратуру палітычнай навукі ў Нью-Джерсі, ў Радгерскі універсітэт. У Нью-Йорку я зараз працую ў нон-профітнай арганізацыі. Гэта звязана з падзеямі Халакоста. Мы дапамагаем тым, хто перажыў Халакост. Гэта моя асноўная праца. Я зараз працую там у IT, вяду некалькі праектаў. Калі я прыехала ў Нью-Йорк, было нейкае адчуванне, што гэта можа стаць у нейкім сэнсе хаця б на больш доўгі час домам, таму што ты ведаеш і разумееш, што гэта за горад, і вось нейкі такі канект адразу ў мяне здарыўся з гэтым горадам. Я знахажу тут шмат энергіі. Тут ўсё роўна хто ты, што ты. Гэта мне таксама падабаецца. Вельмі такое свабоднае адчуванне. Заўсёды вось гэты горад цябе здзіўляе, колькі я ўжо тут жыву. Вольнага часу зараз не вельмі шмат, таму што па сутнасці маю дзве зараз прафесіі, дзве працы, але ўсё роўна трэба, зразумела, пераключаць галаву. Любімае зараз заняцце гэта выбірацца кудысьці на прыроду. У Нью-Йорку, дарэчы, ёсць шмат месцаў недалёка, куды можна паехаць у гадзіну ад Нью-Йорку і вельмі добра пабавіць час. Таксама ў вольны час займаюся спортам і люблю гуляць у настольныя гульні, калі ёсць час. У будучыні, калі змена адбудзецца, гэта зрабіць так, каб кіберпартызаны не былі перад пераследам, каб яны маглі займацца па сваёй сферы, таму што яны велічазныя спецыялісты і могуць працаваць і ў спецслужбах, і могуць працаваць у аднаўленні сервероў, базаў, увогуле бяспекі дзяржаўных усялякіх праграм, працаваць над развіццем інфраструктуры, IT-структуры. Напрыклад, там сіліконавай нейкай даліны, пра якую яны кажуць у Беларусі, то бок гэта можа быць звязана працаваць непасрэдна ў гэтым напрамку. Но нейкая міжнародная таксама гэта ж і мая спецыялізацыя, калі гэта будзе карысным, але
пакуль прыярытэт для мяне, я думаю, прыярытэт для увогуле нашай арганізацыі гэта, каб мы засталіся вось у гэтым накірунку, якім зараз кіберпартызаны працуюць. Гэта парапланерізм, гэта такі найтаннейшы, найхутчэйшы шлях да авіяцыі. Можна не купляць самалёт, не трэба мець ангар, просто купляеш сабе параплан. Мы знаходзімся ў Борску, гэта 80 кіламетраў ад Гданьска, Польша. Вось, гэта былы вайсковы аэродром. Вось, і я тут пачаў лётаць і адразу як прыехаў у Польшу 6 гадоў таму. Я хацеў стаць лінейным пілотам адразу, потым прыкінуў, што гэта каштуе немала, каля 50 000 евро, і ўсё ж такі маё жаданне было ўсё ж такі проста летаць. Потым запісаўся на курс у Вільнюсе і, жывучы ў Беларусі, ездзіў у 2017 год, мне здаецца, всё лета. Вось, атрымаў ліцэнзію і пачаў летаць так. Потым прыехаў у Польшу, працягнуў гэтую справу тут. А для таго, каб летаць з людзьмі, у Польшы трэба мець польскія дакументы. Поэтому я, можна сказаць, так перавучыўся, каб мець польскія дакументы, і потым вучыўся аддзельна на тандем. Параплан – гэта крыло, аэрадынамічная канструкцыя, якая дазваляе стартаваць з паверхні зямлі ў неба таксама, як самалёт. У яе абцікаемы профіль, ось, і гэта дазваляе кіраваць самой канструкцыяй, самым парапланам. Увесь працэс палёту. Сам по сабе параплан – гэта маятнік, а самая стабільная канструкцыя ў свеце – гэта маятнік. Так? Тандемны параплан, ён вельмі стабільны. Ён таксама па тэхніцы бяспекі трэба мець з сабой абавязкова запасны парашут. Калі штосьці не так будзе, просто выкідваеш яго і ён раскрываецца і приземляемся на парашуце запасным. Лятаць гэта круто, дзеліцца гэтым всім. Просто калі ты ў паветры, ты просто адчуваеш такую эйфарію. Не ведаю, так ты адчуваеш, што ты жывы, што ты чуеш гэтае жыццё всім целам. Людзі просто баяцца адразу, вельмі баяцца. Потым не все переступаюць праз свой страх, дэцыдуюць, рашаюць, што ім трэба ўсё ж такі паспрабаваць. І у меня была такая сітуацыя, што ляцеў знаёмы, ён працуе монтажнікам. Ён баяўся раней заходзіць на высокія канструкцыі. Вось, мы з ім паляцелі у Борску тут в прошлым годзе. Пасля гэтага палёту ён перастаў баяцца. Ён зараз ходзіць на любую вышыню, на любую канструкцыю, і мы ўжо не страшна. Гэта значыць, што парапланерізм, палёт яго, можна сказаць так, вылечыў. У меня няма арыентацыі на нацыянальнасць. Прыходзіць кожны, хто хоча палятаць. У мяне ляталі людзі з Філіпін, з Малдовы, з Ганы таксама. Канешне, з Украіны, з Беларусі, з Расіі мне людзі ляталі, з Польшы. У прошлым годзе паляцела Ксюша і Артём на V-Band. Ім вельмі спадабалася, і так апынулася, што яны прыехалі на такі дзень, які гэта была нізкая воблачнасць, і такі дзень бывае, не ведаю, колькі раз толькі ў цягу ўсяго года. То есть ім павезло так, што мы лецелі проста ў хмары. Вось, і можна такое адчуванне, што можна было проста па ім прайсці. Мы ў 2021 паляцелі з чырвона-белым сцягам, 70 квадратных метраў, можаце сабе уявіць, у паветры. Гэта вельмі было прыгожа і неверагодна, што мы яго забралі ў паветра, таксама тут над гэтымі азёрамі ў Борску. Гэта была такая акцыя, каб падтрымаць беларусаў у барацьбе за незалежнасць. У 2022 мы таксама зрабілі такую акцыю з украінскім сцягам. Таксама паляцелі, знялі гэта ўсё на дрон.
Нацыя павінна быць незалежна ад дыктатуры. Яны павінны прымаць перш адказнасць за сваё жыццё, за сваю сям'ю, за сваю суполку, за сваю краіну. Я хацеў, каб Беларусі все памянялася ў добрую сторону. Мы просто хочам дараваць людзям шчасця. Вось, з палётамі, вось, ты можаш там просто адарвацца ад усяго, не думаць ні аб чым, думаць толькі о тым, як все класна, навокал зарядзіцца пазітыўнай энергіяй, вярнуцца, приземліцца на зямлю і рабіць тую рэч, якой ты займаешься з большай энергіяй. Сегодня 9 августа, День солидарности с белорусами, с Беларусью, потому что 3 года назад, в 2020 году, были выборы в Беларуси. Европа должна помнить, что есть такая нация, как белорусы. И Европа, и весь мир должны оказывать всяческое содействие для того, чтобы белорусы жили по-европейски. Нам варта прыслухацца да тых словаў, якія сёння ў сваёй прамове агучыла Святлана Ціханаўская, што толькі ад нас залежыць, ці мы здэвальвуем тыя здабыткі, якіх нам атрымалася дасягнуць, і будзем ісці наперад да перамогі. А перамога – гэта свабодная і незалежная Беларусь, гэта вольныя палітвязні. Я желаю белорусам, которые находятся в Беларуси, держаться, не переставать бороться, верить. У нас все получится. Живе Беларусь! Меня зовут Ольга Белостоцкая. Я родилась в городе Мозыре, Республики Беларусь. Я попала в Чехию после выборов 2020 года. Мы с мужем приехали и живем теперь здесь. Я снимала проект, который посвящен людям, которые уехали из Беларуси после 2020 года. 9 августа будет 3 года, как были выборы в Беларуси. И мне вот захотелось, так сказать, приурочить к этой дате эту фотосессию. Меня завлекли истории людей. Очень много белорусов, с которыми мы приехали в Чехию. Для того, чтобы организовать эту фотосессию, я написала в общий чат белорусам, для того, чтобы посмотреть, кто откликнется, кому это будет близко. И потом уже с каждым предметно разговаривала, писала. Я рада, что эти люди согласились. Мне было очень здорово с ними работать. Мне хотелось показать людей, хотелось показать их историю, то, что они пережили. Была девочка Виталия, ей 6 лет. С ней хорошо работалось. Я ей помогла встать в кадре, она взяла флаг. Мы включили вентилятор, и получился некий такой символ, что ли, будущего поколения свободного. Вот, был еще Виталий. Он очень много разговаривал, и его было очень тяжело словить в кадре. Моим белорусам я пожелаю трымацца, быць падрыхтаванаму фізічна, а так і псіхалагічна. Заўсёды можа ўсё змяніцца, і мы спадзяемся на гэта. Калі што, дапаможам. Мне хотелось сделать фотографию вот с темным фоном, черные флаги. Это максимально отражает их историю, их боль, их чувства и переживания, которые они испытали во время событий 2020 года. И мне кажется, что белый, он, возможно, был бы неуместен сейчас, потому что мы все равно все помним, и черный, он показывает, что мы еще не всего добились, что нам еще есть куда идти. Мне хотелось бы, чтобы эти фотографии, они, наверное, затронули сердца других людей, чтобы они смотрели, чувствовали, может быть, что они не одни, что есть кто-то такой же, как он, чтобы они не чувствовали одиночества, что есть люди такие же, которым было так же плохо, и, может быть, это кого-то сподвигнет на какие-то благие дела. Очень много людей, которые теперь сидят в заключении, политзневоленные. Мы хотим показать, что ничего не забыто. Мы помним, и мы будем помнить это всегда. У меня жизнь строится сейчас вокруг ребенка. Я дома с малышкой. Муж работает. У меня пока так затишье.
Рожала в роддоме Подоле в Праге. И очень хорошие палаты, оснащение. Я с мужем рожала. Мы были только вдвоем. Мы долго про это разговаривали. Это очень помогло, потому что ты чувствуешь, что ты не один. Он где-то меня направлял, напоминал, когда было больно, о том, что маленький человек, ему тоже не очень хорошо, ему нужно помочь. И это было здорово. В Праге очень хорошо устроена инфраструктура для матерей с детьми. В торговых центрах очень много места для пеленания, для кормления. Если кормишь ребенка грудью в общественном месте, то пеленочкой прикроешься, ничего не видно, и никто косо никогда не посмотрит. Чувствую себя в декрете комфортно. Чешское государство выделяет определенную сумму денег декретные и выплачивает. В месяц минимально можно выбирать порядка 1000 белорусских рублей. Поняла я, что мне что-то хочется делать в декрете. Где-то после полугода захотелось как-то активироваться, какого-то движения. Я была бы рада, если бы ко мне приходило больше людей на съемки. Парни, девчонки, пары. Было бы классно с вами поработать, поснимать вас. Обращайтесь. Пры якіх умовах нашыя героі вернуцца на радзіму, чаго ім не стае на новым месцы. Што важнае даў ім пераезд? Адказ у апошняй частцы праграмы. Магчымасць вывучаць тое, што я жадала вывучаць у свабодным фармаце, тому што Беларусі палітычныя навукі немагчыма вывучаць. Я стаў мацнейшы. Дал новые возможности, новую жизнь, новую страницу, чтобы начать заново. Хотел сказать котики. Не. Невероятные. Беларусы гэта ваяры. Белорусы — это прекрасные люди. Просто они, наверное, боятся свободы. Не вельмі хочацца зараз атрымацца за кратамі Беларусі. Потерять своих близких. Я не думаю о тым, чаго я баюся. У меня столькі было ўсяго ў жыцці, што вельмі шмат чаго не баюся. Не баюся лятаць на параплане. Я думаю, балтыйскія страны і Украіна. Ну, у першую чаргу гэта Украіна, наш самы зараз лагічны саюзнік супраць адзінага ворага. Гэта Польша, это Украина, это краіны Прыбалтыкі. Хотелось бы, чтобы все страны были друзьями. Не, я думаю, что не. Я считаю, что власть несет ответственность белорусская. Так, мы не вінаваты, але мы несем адказнасць за тое, што адбываецца ў краіне. Я маю на ўвазе напады з боку Беларусі, ракеты з боку Беларусі ў нейкім сэнсе. Так, я лічу асабіста, гэта не пазіцыя групы, што мы несем адказнасць. Новая Беларусь адказных людзей. Як я казаў, адказных за сваё жыццё, за свае сем'і. Свободной, белорусы между собой друзья. Свободны, дэмакратычны, дзе працуе закон. Приеду до всіх своїх знайомих, для своїх родних. Ось, обдыму их всех. Буду идти с семьей, смеяться, улыбаться, здороваться со всеми. Ну, зразумела, абняць родных, але будзе шмат працы, сустрэч і, так сказаць, рабіць усё тое магчымае, каб дзяржава не рухнула і расійскі ўплыў не прыгнаў у Беларусь, калі наступіць дзень, калі рэжым сапраўды зменіцца.